Вялікі князь літоўскі Гедзімін. Позняя традыцыя, зафіксаваная ў беларуска-літоўскіх летапісах, лічыла Гедыміна сынам Віценя. Аднак у дыпламатычнай перапісцы Гедыміна з рыжскім магістратам ён называецца братам Віценя. Існуе меркаванне, што пры перапісванні дакумента былі пераблытаны блізкія па напісанні словы «фрэта» – брат і «пэта» – бацька. Таму роднасныя сувязі паміж Віценем і Гедымінам нельга лічыць дакладна высветленымі. Ужо ў другой палавіне 15 стагоддзя існавала і тэндэнцыйная версія, зафіксаваная ў польскай хроніцы Длугаша і ў маскоўскіх радаводах, якая абвяшчала Гедыміна конюхам Віценя, які нібыта забіў свайго гаспадара і захапіў яго ўладу. Гэта версія, відаць, была створана з мэтай дыскрэдытацыі пануючай дынастыі ВКЛ. Панаванне Гедзіміна пачалося паміж кастрычнікам 1315 года, апошняя згадка Віценя, і чэрвенем 1317 года, калі аб'ектам нападу Тэўтонскага ордэна стаў замак Гедзіміна ў Жэмойскай воласці Паграўда. Не пазней за 1420 год Гедзімін заснаваў мураваны замак у Вільні, які стаў яго галоўнай рэзідэнцыяй. Пачатак панавання Гедзіміна вызначыўся стварэннем ВКЛ самастойнай літоўскай праваслаўнай мітраполіі, падпарадкаванай непасрэдна канстантынопальскаму патрыярху. Існавала ў 1417-30 годах і спробай нармалізаваць адносіны з каталіцкім захадам. Каля 1321 года Гедзімін пабудаваў у Вільні касцёл для манахаў-францысканцаў і аднавіў іх касцёл у Новаградку, спалены ў выніку нападу крыжакоў. У маі 1323 года Гедзімін праз Рыгу звярнуўся з шэрагам лістоў да рымскай курыі, Ганзейскага саюза, саксонскіх рэзідэнцый, францысканскага і дамініканскага ордэнаў. У гэтых лістах Гедзімін, тытулаваны каралём Літвы і Русі, уладаром і князём Жэмойці, указваў намер прыняць каталіцкае хрышчэнне, запрашаў у ВКЛ манахаў і майстроў розных спецыяльнасцей і гарантаваў ім розныя льготы і прывілеі. 2.10.1323 года заключыў мір з рыжскім арцыбіскупам і магістратам Рыгі. Межы ВКЛ і Лівонскага ордэна абвяшчаліся адкрытымі для гандлю і вольнага перамяшчэння людзей. Адносіны з Тэўтонскім ордэнам на прускай мяжы засталіся варожымі. У пачатку 1324 года адбыўся шэраг нападаў крыжакоў на Жэмойць. У ліпені аблога літоўцамі ордэнскага замка Хрыстамемель. У кастрычніку 1324 года папа рымскі Іоанн XXII накіраваў сваіх легатаў упаўнаважаных ахрысціць Гедзіміна. Аднак у апошні момант Гедзімін адмовіўся ад хрышчэння, задаволіўшыся мірам з Тэўтонскім ордэнам, заключаным у лістападзе 1324 года з дапамогай легатаў. У тыя ж гады Гедзімін разгарнуў экспансію на землю Русі. Першымі яе праявамі сталі княжэнне ў Віцебску ў пачатку 1320-х гадоў сына Гедзіміна Альгерда, які незадоўга да таго ажаніўся з дачкой апошняга віцебскага князю з роду Рурыкавічаў, і саюз з цвярскім княствам, замацаваны шлюбам дачкі Гедзіміна Марыі з цвярскім князем Дмітрыем Міхайлавічам. У 1322 годзе іншы зять Гедзіміна і яго намесніку Гародні, Давыд, стаў на кароткі час князем Пскова, што прывяло да выхаду з Пскова з-пад кантролю Вялікага Новгарада. У 1423 годзе адбыўся набег літоўскага войска на Новгародскую воласць Лукі. Каля 1322 года пад уладу ВКЛ перайшлі берасцейшынае Падляшша, аб чым паведамляюць познія беларуска-літоўскія летапісы. Ускосна гэта пацвярджаецца тым, што ў пераліку ваягод Галіцка-Волынскага княства ў 1335 годзе адсутнічаюць ваягоды з гэтага зямель. Відаць, далучэнне Брэста адбылося ў выніку ваеннай акцыі Гедыміна. Актывізацыя палітыкі на Русі выклікала канфлікт з Залатой Ардой. У 1325 году адбыўся татарскі паход на ВКЛ. Тым не менш, сфера ўплыву Гедыміна на Русі няўхільна пашырылася. Мінскі князь Васіль быў васалам Гедыміна і ў 1326 годзе удзельнічаў у яго пасольстве ў Новгарад, вынікам якога стала заключэнне міру з Новгарадам і аднаўленне міру з Лівоніяй. У Полацку княжыў брат Гедыміна, воін, які ўзначалі гэтае пасольства. У Пскове пасля Давыда княжыў цвярскі князь Александр Міхайлавіч, які абапіраўся на падтрымку Гедыміна. Над непасрэдную ўладу Гедыміна ў 1320-е гады адышлі Таропецкае і Ржэўскае княствы на поўначы смаленскай зямлі. Адначасова Гедымін завязаў цесныя адносіны з Польшай і ў 1325 году аддаў сваю дачку Альдонну за Казіміра, сына
караля Уладзіслава Лакатка. У 1326 годзе Гедымін накіраваў войска з 1200 коннікаў на чале з Давыдам Гарадзенскім, якое спустошыла зямлю варожага Польшчы брандэрбургскага маркграфства. Гедымін умяшаўся ў канфлікт паміж рыжскім магістратам і львоўскім ордэнам, спадзеючыся на роспуск ордэна. На наступны год ён ужо спустошыў валоданне ордэна, а яшчэ праз 1 год рыжскія валоданні. Але канфлікт скончыўся паразай і заключэннем міру з ордэнам, што прывяло да аднаўлення вайны ВКЛ з крыжакамі і наступных нападаў на тэрыторыю Жамойцы. Аднаўленне вайны не паменшыла ўплыў ВКЛ на ўсходзе, але ускладніла. Гедымін меў уплыў на Русі і хацеў паставіць свайго епіскопа там, імкнучыся перахапіць яго канкурэнту. У той час яго галоўнымі саюзнікамі былі смаленскі князь Іван Александрович і казельскі князь Александр Мсціславович. Гедымін аддаў сваю дочку Еўфімію за галіцка-валынскага князя Баляслава Юрыя. Сын Гедыміна Нерымонт быў запрошаны князем у Новгарад, што было праяву палітычнага саюза паміж ВКЛ і Новгарадам, накіраванага супраць маскоўскага князя Івана Каліты. Да 1338 года Нерымонт з'ехаў з Новгарада і стаў княжыць у Полацку і ў Пінску, але захаваў сваіх намеснікаў і шэрагу валасцей, падараваных яму нагародцамі. Беларуска-літоўскія летапісы паведамляюць пра заваяванне Гедымінам кіеўскай зямлі, але гэты сюжэт большасць даследчыкаў лічаць міфічным. Спачатку Кіевам валодаў князь Фёдар, які падпарадкаваўся татарскаму баскаку. Часам яго таямсліваюць з Фёдарам, братам Гедыміна, хаця больш верагодна дзейнічаў у саюзе з Гедымінам. Пры Гедыміне ВКЛ стала вельмі моцнай дзяржавай. З яго дапамогай тэрыторыя дзяржавы павялічылася ўдвая. Пачалося запазычанне першых элементаў заходнееўрапейскай культуры. Гедымін быў тройчы жанаты і ад 3 шлюбаў пакінуў 7 сыноў і 6 дачок. Але яшчэ пры жыцці ён падзяліў свае ўладанні паміж імі. Пасля яго смерці новым князем стаў яго сын Яўнут. Спосабы пашырыць уплыў ВКЛ на Кіеў выклікалі новы татарскі паход. Памёр апошні галіцка-валынскі князь Баляслаў Юрый, што дазволіла ўладкавацца на Валыні малодшаму сыну Гедыміна Любарту. Пасля Гедымін, магчыма, загінуў зімой пры аблозе ордэнскага замка Баярбург ад стрэлу з крукаўніцы, прымітыўнага на той момант стралючага зброю. Але існуе яшчэ шмат альтэрнатыў на тэму ягонай смерці.